Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у телекавярні «Вячэрні Віцебск». Всем добрый вечер, вітаю тебе, Сяржук. И то взаимно. И приемно. Протягивай рифм. Не, в рифм не будем далее гулять. Иван, як часто ты глядишь на небо? Зорное небо, зорное, ночное небо. Ну, за окулярами каждый день. Без их, ну, не каждый день, конечно. Не каждый день. Ну, то бок астрономіі ты не цікавішся. У школе цікавіўся, але калі потым пайшлі ўсе гэтыя формулы, трэба было нешта падлічваць, гэта ў мяне не атрымоўвалася, і я згубіў інтарэс да астраноміі. А нейкія назвы сузор'яў, скажем, ну, такія вядомыя толькі па-беларуску, уласна, беларускія назвы ты ведаеш? Невялікая мядзведзіца? Я па-руску нават ведаю адну ці две. Добра. Ну, зразумела, што сёння у нас гаворка пойдзе пра зоркі, пра астраномію, а дакладней не толькі пра астраномію, яшчэ і пра этнаастраномію. Таму заставайцеся з намі. Сёння з вами Іван Павюченка. Сяржук Маркаў. Прамы эфір тэлеканал Віцебск. Але мы пачынаем з афішы, як заўжды, таму што трэба даведацца, якія цікавыя мерапрыемствы адбудуцца ў нашым горадзе. Кинотеатр «Дом кино» представляет комедию «День выборов 2». Квартет И возвращается с историей приключений группы пиарщиков, которым поручено спасти карьеру депутата Игоря Цаплина, планирующего баллотироваться на третий срок. Теперь команде профессионалов по неволе придется потрудиться для того, чтобы переманить голоса у конкурентов. Начало показов в 16:50, 19:00 и 21:10. Кинотеатр «Мир» представляет фильм ужасов по мотивам произведения Джейн Остин «Гордость и предубеждение и зомби». Элизабет Беннет и ее сестры вынуждены противостоять заполонившим Англию ходячим мертвецам, а мистер Дарси станет наставником девиц, обучив их основам выживания. Зрителей ждет необычный взгляд на бессмертную классику Джейн Остин с примесью современной поп-культуры. Начало показов в 14:50 и 21:00. Арт-пространство Толстого 7 приглашает на портретный фотопроект «Art Inside» Виктора Караулова и Евгении Бекишевой. При помощи техники боди-арта и 3D-эффекта молодые фотографы решили показать, что кроется в подсознании человека. Все его попытки осознать, что же значит быть творческим. Вход свободный. Начало в 10:00. Витебский художественный музей приглашает на выставочный проект Александра Коновалова «Ага». По словам художника, «Ага» — это утвердительное междометие эмоционального открытия. Каждая работа Александра Коновалова — это пространство жизни художника, наполненное равновесием, покоем и светом. На выставке художник представит полотна коллажей крупноформатных размеров в сопровождении видеоинсталляции «Мастер-класс от автора». Начало в 10:00. Витебский областной краеведческий музей приглашает на выставку холодного оружия всех времен и народов. Оружие – неотъемлемая часть истории человечества. Предметы вооружения каждой цивилизации имеют свои отличительные признаки. Посетители выставки смогут увидеть образцы холодного оружия викингов, самураев, пиратов, индейцев и многих других самобытных культур и народов. Выставка работает с 10:00. Культурно-исторический центр «Золотое кольцо Витебска Двина» приглашает на выставку творческих работ учеников и преподавателей детской художественной школы города Полоцка. В честь 30-летия со дня основания школы участники представят свои лучшие работы по направлениям живописи, графики и композиции. Начало работы выставки в 10:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет комедию положений «Шукаем тенора» по пьесе Кена Людвига в постановке Михаила Краснобаева. Публику ожидает динамичный спектакль со множеством сюжетных поворотов и забавных недоразумений. Начало спектакля в 19:00. Вось такія мерапрыемствы адбываюцца ў нашым горадзе, і знакамітыя людзі, і не вельмі, можа, хто толькі стане зоркамі, але зоркі ў нас ужо сядзяць у нашай студыі. Гэта Владзімір Голубеў, дацэнт кафедры інжынернай фізікі матэматычнага факультэта, аўтар шматлікіх падручнікаў па астраноміі.
І Тимофей Авілін, этнаастраном, супрацоўнік Цэнтра даследавання беларускай мовы, культуры і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук Рэспублікі Беларусь і аўтар вось гэтай цудоўнай вялікай кнігі «Паміж небам і зямлёй. Этнаастраномія». Ну, я думаю, мы там у працэсе пакажам больш, да, і падручнікаў, і этнаастраномію. Але ж пачнем з таго, што вы ведаеце адзін аднаго, як гэта адбылося. Я очень рад, что сегодня встретил Тимофея. Имя такое редкое. И, Тимофей Вячеславович. Ну, я думаю, может, просто Тимофей тут уже. Очень хотелось, потому что, когда слышишь Тимофей, если это астроном, это явно Авілін. Іншых пакуль няма яшчэ. Осторожно, детей называйте свои имена, давайте. Нет, это очень симпатично, старинное имя. И вот я думаю, а почему они назвали Тимофея? Так зоркі неяк. Зоркі сышліся. Зоркі сышліся. Ну, Так это як здорово. пазнаёміліся, да, як... Дорогие друзья, я Тимофея знаю еще, будучи, когда он был школьником. Потому что он ученик Константина Ивановича Циркуна, автора белорусских книг по астрономии. Покажем, да. Вот такая очень отличная книга. Мало того, эту книгу помогал оформлять Тимофей. Здесь Да. есть. Ну, правильно сказать, не то, что я помогал оформлять, а мастачка такая Лайма Мирончик. Яна свой час по моей просьбе малявала такие малюночки, вот такие иллюстрации, так бы мовить, да, народных назваў сузор'яў. І такім чынам гэтыя малюнкі натрапілі ў тым ліку ў гэтую кнігу, відаць, можа яшчэ і ў тую кнігу. Паўсюль. То Да, есть, вось пашанцавала. То есть любовь к астрономии со школьной скамьи. Вот так. Естественно, Константин Иванович Циркун – это заведующий отделом. В то время это была республиканская станция юных техников, а я как раз на Витебской станции юных техников. Мы, руководители астрономических кружков, вместе собирались, обменивались опытом, участвовали во всесоюзных совещаниях, во всесоюзных слетах. И такой один слет проходил в 1997 году. Так это ж почти 20 лет тому назад в Лужесна. К нам приезжали со всего стран, бывший Советский Союз. То есть Белоруссия, Украина, Россия, начиная от Новосибирска и кончая Брестом, а здесь от Мурманска и до Керчи. Это 22 коллектива юных астрономов. Среди юных астрономов был Тимофей. И вы запомнили Тимофея? Ну, да как же нельзя? Нечто, нечем вылучился Тимофей. Что вы. Я очень рад, что Тимофей вырос до ученого. До ученого. Ну, да, калі ўжо пра вучонага, давайте вось зараз все ж таки патлумачым нашим телегледачам, што ж такое этнаастраномія. Ну, калі з астраноміяй больш-менш зразумела, што гэта такое, тут вось такая прыставачка этнаастраномія, яна абавязвае, да, вылучае. Буквально пару слов скажу. Да, дорогие друзья, я веду в университете курс истории астрономии. Так а в истории-то астрономии первые лекции, они посвящены народной астрономии Белоруссии. Так вот это мой хлеб. Да, и до этой книги, конечно, я пользовался статьями Тимофея. Вот из вот этого сборника историка астрономические исследования. Историко-астрономические исследования. Ну, Тимофей, з чаго пачыналася праца? З чаго пачыналася праца, захапленне непасрэдна этнаастраноміі? Я думаю, что ўсё пачынаецца з дзяцінства. Вось, там, ну, у тым сэнсе, што так склаўся лёс, так сышліся зоркі, што мне з дзяцінства падабалася больш гісторыя. Потым я пайшоў і стаў фізікам-ядзершчыкам. Вось, але са школы яшчэ, канешне, пачаў цікавіцца, дзякуючы вось Циркуну, пачаў цікавіцца народнымі назвамі сузор'яў, легендамі і гэтак далее. Што можна казаць, што гэта з апошніх класаў школы я пачаў больш-менш актыўна збіраць, ну а потым ужо было прасцей у тым сэнсе, што як студэнт
трохи ёсць вольнага часу. Конечно. Працаваць не хочацца, да? Хочацца гуляць. Ну, вось я замест того, каб проста гуляць, ездзіў на вёскі ў экспедыцыі, адзін часам з сябрамі. Вось. І на вёсках мы записывалі такія ўжо непасрэдна ад людзей, вось якія жывуць, розныя назвы, уяўленні. Гэта ў той час, калі фізікі-ядзершчыкі займаліся ядзернай справай, да? Ну, калі яны будавалі АЭС, я ездзіў вакол АЭС па вёсках і запытваўся, тогда пару як там і слов. што. Конечно, вот и в той статье «Историко-астрономические исследования», там библиография у тебя более 40 названий. А в новой книге здесь уже библиография порядка около 1000 наименований. Но я вот что хочу спросить. Ведь мало того, этноастрономия, это значит, надо встречаться со старыми людьми, спрашивать, что там передали им бабушки, Это такие фольклорные экспедиции. Да, народной астрономии, потом показывать рушники, потому что вышивка на этих рушниках. Ну, вось да гэтага мы звернемся яшчэ да рушнікоў. У нас асобным будзе пытаннем таким. Хорошо, тогда я вот что хочу сказать, что большое внимание Тимофей уделил нашей Витебской области, потому что он был в некоторых поселках, деревнях Брасловщины, Докшицкого района. То есть, представляете, с этими... Ну, гэта мне было не цяжка быць у Докшыцкім раёне, тому што ў мяне частка продкаў адтуль. Вось. І частка яшчэ продкаў таксама. Давайте ўразім нашых гледачоў, колькі год спатрэбілася, каб выдаць гэтую кнігу і сабраць гэтую інфармацыю. А давайте я пачну тады з таго, пра што гэта кніга, да? Таму што вось мы пачалі казаць, вот этнаастрономія ёсць, так? Этнаастрономія, так бы мовіць, гэта навука, якая займаецца вывучэннем таго, як людзі, умоўна кажучы, пра сваю культурную вось гэтую прызму глядзелі на неба. Што яны там бачылі, чаму яны так называлі. Умоўна кажучы, гэта такі беларускі космас. Чаму беларускі космас? Таму што усе назвы, якія звязаны з зоркамі, сузор'ямі, нейкія легенды там пра плямы на месяцы, або зорка ляціць, трэба загадаць жаданне, ці вось увесь гэты набор такі вераванняў, ён ёсць па сутнасці адлюстраванне таго народа, які вось жыве тут, на Беларусі. Таму это ў прамым сэнсе можна казаць, гэта такі беларускі космас. А за мяжой таксама ж ёсць исследаванні вось па этнаастрономіі? Гэта добрае пытанне. Насамрэч, вот такія людзей такіх, якія займаюцца гэтай тэмай, вельмі мала. І хочу сказаць, што і за мяжой гэта таксама адзінкі. Ну, да прыкладу, у Літве гэта Ёнас Вайшко, у нас мой знаёмы. У Польшы было некалькі лінгвістаў, якія гэтым займаліся. У Расіі гэта таксама некалькі лінгвістаў. Вось, у Украіне таксама адзінкі былі. То бок гэта такая вельмі рэдкая тэма. Чаму? Унікальны чалавек Іван сядзіць з намі побач. Верно, потому что здесь надо знать и литовский язык, и польский язык, то есть языки наших соседей, потому что именно Беларусь-то соприкасается и со славянскими народами, с прибалтийскими народами. Так, все правильно. И вот эти названия-то, они перекликаются у нас. Безумоўна, да. Так вот, каб гэта зразумець усё, што а колькі у нас ёсць гэта ўвогуле, ці ёсць у нас гэта. Таму што да таго, як я 12 год таму пачаў збіраць гэты увесь матэрыял, то бок атрымліваецца ўжо 12-13 год я гэтым займаюся. Вось, каму я з кім амаль не размаўляўся, кажуць, а нічога такого у нас няма. От няма, там, мядзведзіца, дзесь усё. Вось, то бок людзі лічылі, нават не то, што лічылі, а некаторыя нават, я маю на ўвазе там у горадзе, ці там з навукоўцамі, калі размаўляеш больш, вось, што такого нават не існуе. Вось, ну, усе гэта... Всё прыдумалі. Ну, нават, ну, там, ну, 10 там, от, курс астраноміі праслухаў, ну, вот там мядзведзіца, ёсць і ўсё. Вось, а калі ўжо я сам паехаў непасрэдную экспедыцыю і пачаў збіраць, яно ўсё стало на свае месцы. У тым сэнсе, што людзі на вёсках дагэтуль памятаюць гэтыя назвы старыя, вельмі ёсць цікавыя ўяўленні, якія цікавыя не толькі для нас, да, от як от беларусы у нас такое ёсць, да, каб неяк вылучыцца з усяго. А яны цікавыя ў кантэксце агульнаеўрапейскім нават. Таму што ёсць паралелі, да прыкладу, з балцкімі народамі, ёсць паралелі нават з каўказскімі народамі і гэтак далее, і гэтак далее. То бок, вот гэта частка, ну, это толькі ж частка навукі, да, вот нейкі культурны срэз такі, які атрымалася вот нейкім чынам увасобіць у такой манаграфіі. Ну, вось, так яна паказвае, што
і у нас былі свае, умоўна кажучы, і зоркі, і сузор'і, і вераванні падобнага тыпу. Можна сказаць пра тое, што ўсё, гэта вось кніга выдадзена, і на гэтым праца спынілася, і нешта зараз іншае. Ну, калі астраномія, гэта такая навука, скажем, да, астранамічныя з'явы адбываюцца кожны дзень, то этнаастраномія — гэта ўсё ж такі гісторыя, і ці з'яўляецца нешта новае ў ёй? Я бы сказаў так, што нова з'явіцца тады, калі, да прыкладу, мастакі ці рэжысеры, ці хто заўгодна, яны паглядзяць, неважна, гэтую кнігу ці артыкулы, і на базе гэтага матэрыяла сваімі новымі формамі штосьці зробіць. Да? Ну, я маю на ўвазе мульцік, можа казку напішуць для дзяцей. Ну, все, што заўгодна, што вы падумаеце. А на якой колы чытачоў увогуле кніга разлічана? Ну, гэтая кніга, як мне казаў Антропаў Міколай Павлович, гэта лінгвіст такі наш знакаміты. Ён казаў, што гэта такая навукова-папулярная. Вось, то бок яна больш такого энцыклапедычнага плану. Ну, студэнтам можна, напрыклад, ну, каб трэба. Ну, з дапамогай кнігі можна, вось, пачытаў кнігу і потым уразіць дзяўчыну там на першым спатканні? Я думаю, можна, дакладна. Я карыстаўся гэтай практыкай. Таму можна. Можна будзе. Так, так. Вось, а наконт таго, што колькі, умоўна кажучы, жыць гэтай тэме, да, сама та тэма, безумоўна, калі там шукаць крыніцы старажытныя, там нейкія архівы капацца, ну, вот пакуль будуць апошнія гэтыя лісточкі, паперкі там дзесьці, вот, можна збіраць. А калі казаць рэальна, канешне, вёска вымірае пакрысе, на жаль. Вось, і адпаведна, можа, засталося год 25-30, больш-менш рэальных такіх гадоў, калі яшчэ можна рэальна паехаць, рэальна запісаць, даведацца і напісаць. І потым можам згубіць усё. Так, абсалютна унікальныя новыя рэчы можна запісаць. Не толькі, я ж кажу, тут гутарка не пра беларусаў, тут не толькі пра беларусаў ідзе. Тут ідзе ўвогуле пра цэлы рэгіён. Але гэта толькі 25-30 год, а далей, ну, а далей ўжо, да, буду там вывучаць, як там гусары ходили, ці нешта такое. Да, ходили там калісьці гусары. Можно сказать, что здесь не только мировоззрение наших предков, но самое-то основное, они ведь наблюдали еще для того, чтобы предсказывать какие-то явления. То есть так же, как у египтян, что если появилась Сириус перед восходом солнца, значит разлив Нила. То есть наши тоже предки, смотря на Орион, смотря на Млечный Путь, смотря на Плеяды или вот эти стажары, то есть они предрекали, какой сельскохозяйственной работой необходимо заняться, как расположен хвост большой медведицы по вечерам, потому что он через каждые полгода изменяет свое положение там на 180 градусов. А вось ці можна давяраць месяцоваму гэтаму календару, напрыклад? Ну, тут мы ўжо пераходзім до такой размовы, да прагматычнага боку усіх гэтых вераванняў, потому што ёсць, умоўна кажучы, духоўная частка, дзе практычна можна выкарыстоўваць гэта. Некая рэлігійная, духоўная, міфалагічная, часам любяць называць. А ёсць, канешне, прагматыка. Прагматыка, як вы правильно кажаце, гэта калі аварот небеснай сферы. Вось, мы глядзім на неба і бачым, што дзесь узыходзяць зоркі, заходзяць. Вось, закон таго, што гэта ўсё цыклічна адбываецца, можна пэўным чынам вызначаць, калі святы будуць каляндарныя, у тым ліку можна вызначаць, калі пачынаецца працоўны дзень, калі скончваецца і так далее. Это такі больш вызначэнне часу, прагматыка. Але ёсць, конечно, іншая прагматыка, такая прагматыка, якая стаіць ужо бліжэй да нейкай метафізікі такой. Ну, таму што, вот падаецца, вот месяц, да? Вот ён мяняе свае квадры. Вось ёсць месяцовы, няхай такі цыкл, так? Вось, і кого не запытайся, вот нават у цырульню прыходзіш, і там, ой, не, вы там сёння валасы не стражыце, ну, паглядзіце ж, вот я глядзела месяц, вот такі, можа, не сёння будзеце, можа, не на маладзік будзеце, і думаеш, так, я прыйшоў, я хочу даць грошы, а мне кажуць, вы потым, можа, прыйдзіце, прыемна. Вось, таму, канешне, это да таго, што, канешне, тыя вераванні, якія звязаны з месяцам, яны вельмі трывалыя. Вось, яны ахапілі вельмі вялікую частку жыцця чалавека. Гэта і пераезды з хаты ў хату, гэта і калі шлюб, і калі дзяцей трэба было рабіць, і калі будаваць хату, да. І калі што саджаць, палоць, там, когда отмечать день Ивана Купалы и так далее, когда праздники эти отмечать, потому что это все. Ну, вось такі, да, ну я просто хацела яшчэ дадаць, што такія вераванні, канешне, яны вельмі добра захаваліся. Але ў тым ліку закон таго, што даволі часта былі розныя календары, ўжо з канца, відаць, 18 стагоддзя, дзе апісвалі, калі якая квадра месяца будзе. Вось, ну і там розныя дадаткі, а вот у гэтую квадру лепей гэта не рабіць. Але гэта толькі адзін такі бок, вельмі раскручаны, вельмі вядомы. Вось, ёсць іншая, як бы, трошкі прагматыка, такая бліжэй да метафізікі. Гэта, да прыкладу, чытанне замоваў. Вот замову трэба чытаць, да прыкладу, на ранішнюю ці вячэрнюю зорку. Вось, або, да прыкладу,
былі такія прагматычныя дзені, там, каб бародавак пазбавіцца. Трэба там у пэўны час было рукой трэсці, калі зорка там падае па небе. Распавядзіце, калі Раптам нас глядзяць увечары гледачы і выбегуць адразу. Ну, І так дзе там што, куды зорка паляцела, зараз буду трэсці. Трэба ж нейкія практычныя веды перадаць. Ну и потом надо сказать, что мы сейчас живем в городе, а в городе это же фон неба. Поэтому мы, когда посмотрим ночью на небо, нам даже в ясное небо можем насчитать не более 30, предположим, звезд. А ведь это сельская местность, а тогда какая была экология, какой был прозрачный воздух, а там до самого горизонта вот эти все звезды. Поэтому, конечно, интерес-то был и к этим звездам, и к этим циклам, и что можно предсказать. А вось сёння як мы можам выкарыстоўваць гэтыя астранамічныя веды? У кожнага ёсць гадзіннік, у нас ёсць універсальны календар. Нам нават патрэбны вось гэтыя веды? Да, конечно. Ну, конечно. Потому что мы же должны следить за солнышком, а солнышко-то свою активность каждый день меняет. Поэтому предсказывать активность Солнца. А активность Солнца воздействует на наше сердечко. И, то есть, конечно, здесь практика обязательно должна быть связана человеческая с космосом, с Луной, с Солнцем, с планетами, со звездами. То пора распрацоўваць правільныя гадзіннікі, каб была сонечная актыўнасць, якая сёння квадрат, такі ўжо ёсць, дарэчы. Ось, да, і можна па ім арыентавацца. Ну что там, 22 февраля будет полнолуние. Что еще можно сказать? 9 мая будет прохождение Меркурия по диску Солнца. Вот мы это зауважим, только из вашей обсерватории. Вот это надо съездить к нам в обсерваторию. Мы сделаем день открытых дверей. Это у Наукинской школе, так? И в Новке, и в университете так само. Конечно, посмотрим. Конечно. Ну вот я бы хотел бы тут еще додать, что вот вы сказали про такие больше как бы практично гадзіннікавы, да, бок. Вось, насамрэч ёсць трошки яшчэ іншая сфера, это для мяне гэта больш у першую чаргу, это духоўная нейкая сфера. І ў чым яна заключаецца, што вельмі шмат людзей, яны карыстаюцца, у маім разуменні, стандартнымі ўжо вядомымі вобразамі ў сваіх працах. Это могуць быць мастацкія творы какие-то, так? Вось, яны разглядаюць усе стандартныя гэты легенды там грэцкія пра зоркі і сузоры, вось. І нічога не ведаюць пра сваё. А па сутнасці, калі ведаць сваю базу, якую яшчэ ніхто пакуль не распрацоўваў, можна як бы выкарыстоўваючы старыя нават яшчэ формы, новы сэнс у іх укладаць. Як я і казаў, да прыкладу, пісаць нейкія казкі для дзяцей. Можна, конечно, пісаць проста нейкія абстрактныя казкі, а можна пісаць дыдактычныя. Як казкі ўвогуле і пісаліся, закладзена была мадэль сусвету. Так. То бок можна у мастацкай форму можна унесці нейкія новыя канцэпты, але тутэйшыя канцэпты. Не там не глобалізацыйныя канцэпты, да, там Макдональдс, што, канешне, это нічога ад гэтага нікуды не збяжыш. Але гэта вельмі важны момант з пункту гледжання, што гэта матэрыял, такая база. Это умоўна кажаш, ёсць гліна, да, ёсць там алей. Вот ёсць матэрыял там этна-астранамічны. І калі яго чалавек умее працаваць з матэрыялам, он можа злепіць тое, што можна паказаць камусьці. І не толькі там эстэтычна неяк радавацца чамусьці, а ў тым ліку нейкі дыдактычныя мець плён. И ребята, через этноастрономию проявляется любовь к нашей родине, любовь к Беларуси. Ребята, это патриотическое воспитание. Это на самом деле так. Я згодны з гэтым. Дык можа трэба ўвесці этнаастраномію ў падручнікі, каб яе вывучалі ў школе. А так в том-то и дело, что в подручниках-то этот материал немножко и есть. Напрыклад? Давайте. Глядзім, тут ёсць, да? История. Пакуль вы... Ой, ага, дальше. Пакуль, да, знаете, как а Тимофей, якія, скажем, знакавыя сузор'і былі для наших продкаў? І іх назвы, таму што, ну, Вялікая Мядзведзіца ж гэта Мядзведзіца, яна ж называлася інакш, якія назвы ўвогуле былі і якія былі? Ну, глядзіце, улічваючы, што мы на Витебщине, вот так. Созвездие Кассиопея, а у белорусов это было Касцы. Так. Вось, і будзем спадзявацца, што неба будзе зорнае. Вось, канешне, асноўныя сузоры гэта навуковыя назвы, гэта Арыён, Плеяды і Вялікая Мядзведзіца. Вось, у нас іх называлі інакш. У нас іх называлі Арыён, гэта Касцы былі, называлі. Плеяды, вось тут на Витебщине называлі Сіта, вось, а Вялікую Мядзведзіцу называлі Іллёў воз. То бок это просто вазок. Ну, ці просто вазок, так, Калета. Так, тут
Ну, калі так абстрагавацца, тут не важна, Телега с колесами. Так. Тут, калі абстрагавацца, тут не важна, якой канкрэтнай назвы, але які вобраз быў укладзены ў гэта. А вобраз быў укладзены, это вот конь запрэжаны, да прыкладу, і там ужо розныя маглі персанажы ім ездзіць, да прыкладу. У тым ліку вот, і святы Ілля. Вот. Полярная звезда – это гвоздь. Ну, часцей у нас сказалі, што гэта проста стаячая зорка або паўночная зорка, бо яна заўжды стаіць на адным месцы. Вось. Я просто больш пра Віцебшчыну кажу, што тут ёсць. Вось, да прыкладу, сіта назва, так? Сіта вельмі назва цікавая тым, што яна сустракаецца ў тым ліку Адама Міцкевіча. Адам Міцкевіч прапісаў. У тым ліку гэта вельмі распаўсюджаная назва ў фіно-вугорскіх народаў і каўказскіх нават народаў. То бок, уяўляеце, на тэрыторыі Беларусі, і прычым вялікай даволі тэрыторыі Беларусі, сустракаецца назва такая самая, як і ў балтаў, як і ў каўказцаў, і вугорцаў. Ну, да прыкладу, пра сіта калісьці казалі, што праз гэта сіта Бог прасеяў першыя зярнята жыта. Вось, то бок гэта атрымліваецца, калі, напэўна, калі толькі вот сусвет такі вот там зачыняўся, дзесьці ствараўся, вось праз гэтае сітачка Бог прасеяў гэтыя зярняты. І вот цяпер людзі могуць хлеб есці, да? Як вы казалі, хлеб. Вось. То бок гэта такі асноўны самы аб'ект. Апроч такіх канкрэтных назоваў сузораў, вельмі важную ролю займалі гэта, канешне, вось гэты лятучыя зоркі, вот якія падаюць. Знічкі. Добра, мне падабаецца вось гэта лексема знічкі, канешне, як і лексема мелавіца, да? Хаця мелавіца гэта прыдуманая назва, і знічка насамрэч на вёсках ніхто не выкарыстоўвае. Я думаю, што гэта таксама насамрэч больш такая выдуманая назва. Ну, паэтычная такая. Яны ўсе класныя, яны ўсе прыгожыя, але калі строга навукова казаць, канешне, гэта больш такія як бы прыдумкі, якія былі уведзены ў літаратурны зварот. Ну і добра, хай будзе. Болиды – это змей, наверное. Так, да, вот змеи розныя, лятаючыя змеі, тое, што вот подлепілі, там цмока поставілі, да? Ну, конечно, можна сказаць, што людзі прыкладна так бачылі цмокаў. Ну, гэта, конечно, такая мастацкая інтэрпрэтацыя, вось. Конечно, калі там яркія летелі такія зоркі, вельмі яркія, казалі, о, это там змей паляцеў, там срэбра панес, золата панес, ці збожжа панес. Так гэта ж ён... Колдуну. Да, так это ж атрымліваецца не проста нясе там прыработак нейкі, да? Ось, гэта ён дзесьці скраў, і от... А яно сыпецца зараз. Да, а яно табе сыпецца, то гэта не так усё проста адбываецца. То бок, канешне, вось гэта з'ява метора, так звана навуковая, яна вельмі вялікую ролю іграла. У тым ліку таму, што па ёй маглі прадракаць, да прыкладу, на каляды глядзелі, куды дзяўчыны выходзілі, глядзелі, куды зорка паляціць, вось адтуль і жаніх будзе, да прыкладу. Вот і такія народныя кажуць, забабоны, прыкметы, вераванні. А для мужчины наоборот. Ну, смотрите, куды дзяўчына збяжыць? Ну да, так. Не, для мужчыны куды ісці трэба. Па дзяўчыне. Ну, в прынцыпе, таксама добры варыянт. Дзе шукаць? Да, дзе шукаць. Добрая інтэрпрэтацыя, мне падабаецца. Ну і, канешне, вяртаючыся яшчэ да аб'ектаў, гэта, канешне, месяц, і не толькі ягоная змена квадраў, а вось, да прыкладу, плямы на месяцы, вось гэтай пятнышкі, якія ёсць. У нехта ж там твар, бачыць. Вось, усё правильно. Нехта бачыць твар, а нехта бачыць, што брат брата закалоў, а некаторыя кажуць, што Адам Еву закалоў, нават кажуць, што там распяты Христос бачны. Ну, або туды, больш да заходняй Беларусі, вось, там ужо кажуць, што гэта пан Твардоўскі сядзіць. Вось, ну, але гэта, конечно, не тут, не вакол Віцебска будзе, а туды бліжэй уже, да мяжы з Польшай, конечно. Ну и планету Венеру они считали как два светила. Так. То есть та, которая утром появляется, вот как сейчас у нас, это зорница, и та, которая вечером, вечерица, или как ее назвать. Так. І, канешне, у гэтым сэнсе вось планета Венера, ну ці будзем казаць заранка, вечарніца, тут ужо не так прынцыпова будзем называць. Вось яна, канешне, таксама важную ролю іграла, таму што, як я ўжо казаў, чыталі замову, да прыкладу. Ну і проста прыгожа. Ну, канешне, прыгожа. Ну і час вызначалі, заранку ўзышла, вот трэба там ужо, да прыкладу, там нешта рабіць ужо. Ці на каляды, да прыкладу, от першая яркая зорка ўзыдзе, трэба куцю есці. А если вечером Венера появляется, значит, это волчья звезда, потому что волки выходят на охоту. Ну, калі, канешне, казаць строга навукова, так, то гэта такія адзінкавыя фіксацыі на тэрыторыі Беларусі, прычым палескія, вось, а не паўночна-беларускія. Але сапраўды, вось ёсць такія нейкія пэўныя часам назвы з гэтай планеты, якія звязаны не з добрым чымсьці, да, а з такім, вот чымсьці такім начным, ведзьмарскім. Вот ёсць, да прыкладу, такая назва, як Ведзьмарага, вось, або Ведзьміна зорка.
Вот. Гэта якая, ну, по-навуковому, як? Это планета Венера, якая бачная ў вечары. Вось, якую яшчэ часам на палісе называюць вочая зорка. То бок чаму так называюць? Ну, відавочны час, ужо позны вечар, узыходзіць яркая зорка, а там пачынаюцца, значыцца, цёмныя сілы нейкія, нечысцікі там. А вось чаму так атрымалася, Выходят што волки. зоркам, вось космасу нават прыпісвалася такое міфалагічнае нават значэнне, таму што, ну, напрыклад, я не ведаю, таму што людзі не ведалі, ну, канешне, не ведалі, не было навукі, якая гэта ўсё магла даследаваць. Чаму нават міфалагічныя вось гэтыя сэнсы? А потому что надо каждое явление, чтобы у человека оставалась решенная эта проблема. То есть, Трэба патлумачыць. да, пусть это будет и мифологически, но вот эти знания должны быть заполнены. Давайте мы зараз перервемся літаральна на хвілінку, паглядзім сюжэт пра мінулагоднія сонечныя зацьменні, такую цікавую з'яву, а потым вернемся до нашай размовы. Сонечнае зацьменне – адна з самых чаканых прыродных з'яў гэтага года, за якім назірала амаль палова свету. Пачалося яно ў Атлантыцы, прайшло на поўнач. Жыхары нашай краіны змаглі назіраць толькі частковае зацьменне. Сонечны дыск схаваўся на 70%. Каля Нолкінскай сярэдняй школы сабралася шмат дзяцей і дарослых. На астранамічнай пляцоўкі ўсе жадаючыя змаглі ўбачыць, як крок за крокам месяц засланяў самую вялікую зорку. Наступнае поўнае сонечнае зацьменне адбудзецца толькі ў 2021 годзе. Вось такая з'ява адбывалася ў мінулым годзе. І, Тимофей, адразу такое пытанне, як ставіліся нашыя продкі да сонечнага, напрыклад, ці месяцовага зацьмення? Ведаеце, я думаю... Ёсць нейкія звесткі, ну, скажем, захаваліся? Конечно. Звесткі За 12-й год, конечно. Знайшоў. Ну да, за 12 вот так. Ось, звесткі, конечно, захаваліся, як ставіліся, но я думаю, што ставіліся прыкладна бы так, вот, як бы цяпер было на тэрыторыі Беларусі поўнае сонечнае зацьменне. Таму што апошні раз яно было там у 50-х годах. Поўнае. Да, 54-й. 54-м годзе. Баяліся. Вось. Маглі схавацца ў хлеў, перакрысціцца, таму што, ого, это ж як так, это ж сонца з'ядаецца. Ось, і нават ёсць такія запісы, кажуць, што гэта не проста так сонца з'ядаецца, а гэта ляціць змей, які з'ядае гэтае сонца. Ось. У некаторых народаў гэтае сонца з'ядае, да прыкладу, ваўкалак. Ось. Ну, конечно, будзе страшна. Ну, конечно. Не кожны дзень выходзіш, о, там, з'елі, И откумсалі клавочек. считали после затмения, что солнце переменилось, что это новое солнце. Ну, так. То есть Як народилось новое солнце. Як варыянт. І тое самае, да прыкладу, з месяцам, калі месяц такі становіцца чырвоны, так, чырванее, Тогда калі где-то ці война. зацьменне. Так. Тогда где-то Тады война. нехта Это памірае. кровь. Так, ну, таму што гэта ўсё такі асацыятыўны шэраг ідзе, што калі нешта становіцца, о, там, свяціла тым больш чырвоным, а, ну, все, значыць, гэта ўжо дзесьці памірае И нехта. очень пугались комет. Конечно. А вось сапраўды, калі свяціла становіцца чырвоным, што гэта азначае з навуковага пункту гледжання? Это то же самое, когда мы смотрим на горизонт, и атмосфера, много аэрозолей, грязи, пыли, то солнышко или луна заходит красной. Так вот этот красный цвет этой атмосферы, он и заполняет тень Земли. И поэтому, когда луна входит в тень Земли, наша тень Земли не черная, наша тень Земли, она красноватая. И вот эта краснота зависит от глобального состояния атмосферы Земли. Чем больше грязи, тем темнее Луна. А если Луна... Это классная прыкмета. Чым больш бруду, тым чырваня. Да, то есть О, як! Гэта можа быць сучаснай прыкметай. Трэба назіраць экалагічнае становішча нашай планеты вось непасрэдна па гэтых з'явах. Верно. Ну а калі казаць пра сонечнае зацьменне, да, гэта містычныя нейкія працэсы і там адбываецца ўсё. А з навуковага, скажем, ну, вось, навука нешта кажа, што сапраўды падчас гэтай падзеі нешта адбываецца, там нейкія магнітныя, там Отбывается, да? ребята, Ёсць. отбывается, это точно отбывается, потому что здесь же на одной прямой Солнце, Земля, Луна, и
с одной стороны и солнце притягивается, и луна притягивается, и землю растягивает, и поэтому могут ассоциироваться с вулканической деятельностью, с тектонической деятельностью Земли. То есть это все может. Может быть, что-то в атмосфере происходит. Может быть, зарождаются новые циклоны. Да вы самі об этом знаете. Так, ужо ведаемся. А яшчэ хацелася б запытацца пра млечны шлях, таму што млечны шлях вельмі цікавая з'ява такая і ў нашай міфалогіі таксама. Ну, спачатку, Тимофей, можа скажы, як называлася у нашых продкаў, таму што ж не млечны шлях, да? Так, не млечный шлях. Называли Вероятно, гусиная дорога. Ну, или что-то подобное. Агульный образ, конечно, это такая птушиная дорога. Могли просто сказать, что вот это такая дорожка птушкам, якія з вырая і ў вырая ляцяць у цёплыя краі або на цёплыя воды. Ось. То бок гэта асноўны вобраз, гэта дарога, якую стварыў Бог, каб птушкі ўжо ведалі, куды ім ляцець, каб яны выжылі. Ёсць там-сям сустракаюцца вераванні такія нават, што гэта дарога, па якой Бог ходзіць, або Христос ходзіць. Или дорога в Иерусалим. Ну, дорога ў Иерусалим гэта такая са смаленчыны назва. З часоў хрысціянства ўжо больш не піша. Ну, скажем так. Ось. Ёсць нават назва такая дарога на Кіев, але гэта палеская назва. Ну, а калі так абстрагавацца ад беларускай тэрыторыі, то гэта проста ёсць агульныя такія варыянты назоваў, і адзін з іх гэта дарога ў нейкі святы горад, да прыкладу, ну або нейкі блізкі горад. Вось проста што ў нас ідзе рэалізацыя як дарога ў Іерусалім, ну правда, Смаленчына, правильно так казаць. Вось і дарога ў Кіеў. Ну, вот. наверное, Я нават запісаў одну назву такую Дукоршина под Менском. Дорога до тёшчы, тёшчава дорога. Я вот не ведаю, чаму так назвали. Ці нехта любіць вельмі тёшчу, ці наадварот, а можа не, таму што гэта дарога невядомая. Невядома, што чакае. Гэта вельмі падабаецца, да? Тимофей, Ну, это такая банальная интерпретация, но, конечно, классно. Но, наверное, с молоком-то у нас тоже было на Беларуси название связано. Так, Млечный путь. Ёсць, часам сустракаюцца такія назвы, што малочная дарога. Могуць, правда, так абстрактна казаць, а вот нейкі святы малако разліў. Ці там, а вот мядзведзіца малако разліла. Але гэта хутчэй ўжо такія кантамінацыі ідуць вобразаў навуковых і традыцыйных. Чумачий шлях. Чумацкі шлях, это у нас гэта назва, она фіксуецца толькі на ўсходнім палесе, ўжо на тэрыторыі з Украіны. Это не характэрна для нас назва. Гэта Ваніна любімая рэстарацыя ў Менску. Чумацкі шлях, да? О, цікава. Узімку трэба хадзіць. Людзі чаму называлі чумацкі шлях? Таму што чумакі ўзімку па соль яны вазілі ў Адэсу, і яны глядзелі на гэты чумацкі шлях, куды ён скіраваны. Так. Туда направлен, северно. І там менавіта таму гэта так і назвалі. Таму я кажу, трэба ў Менск узімку хадзіць па чумацкім шляху. А вось мы пачыналі размову пра то з таго, што рушнікі, да, рушнікі таксама як, скажам, зафіксаваныя якія вось гэтыя астральныя веды. Што можна сказаць пра рушнікі? Таксама ж даследавалі, я так думаю. Пра рушнікі, я думаю, гэта патрэбна, каб была асобная перадача ці асобная кніга. Вельмі шмат, таму што, да прыкладу, вось даследчыкі з Веткаўшчыны, яны ўвогуле спрабавалі зрабіць такі аналіз, сімвалы на рушніках, і адпаведныя тэксты замоваў, наколькі яны супадаюць. Ну, то бок, не словы, конечно, супадаюць, а сімвалічна, як ідуць гэтыя вобразы, паслядоўнасць іх. Ёсць такіх колькі фіксацый. Правда, гэта такі навуковец быў калісьці Кацар. Хутчэй гэта за ўсё, конечно, такія больш ягоныя інсінуацыі, фальсіфікацыі, прыдумкі, што нібыта на рушніках былі знакі задыяка або зоркі, і там кідалі што-небудзь на гэты рушнік, да прыкладу зерні, і глядзелі, куды якія зоркі трапляюць. Это калі казаць пра практыку. А насамрэч, канешне... Сонца, знак сонца. Ну, я казаў пра практычныя такія рэчы, а насамрэч, канешне, гэты астральны сімвалізм, ён вельмі распаўсюджаны. Гэта і сонца звычайна, і зоркі могуць быць. Я еще переверну. Як, да прыкладу, у індзейцаў там нейкіх Мезаамерыкі, іх падаецца увогуле свой тотем, гэта лятучая зорка гэта. У нас такого, конечно, няма. Але тое, што тычыцца асноўных свяціл небесных, зорка, сонца, месяц, безумоўна, гэта не толькі распаўсюджаны арнамент рушнікоў, але ў тым ліку на хатах. Ну і вы цяпер нават ведаеце, па гораду ідзеш, там плот стаіць, і там ромбік. Это уже такие символы, архаичный образ застаўся сонца, да? А вось той самыя франтоны могуць быць. О, нават і казіробу. Вось, дарэчы, а хто быў носьбітам гэтых ведаў?
Ну гэта ж не толькі народ, можа там нейкі чараўнік, вядзьмар там у вёсцы ж у кожнай быў. Калі не быў, то прызначалі. Ну, так. Это вельмі добрае пытанне, таму што, канешне, вот тое, што у мяне атрымалася там трошкі сабраць, і тое, што вядома, гэта пераважна ўсё матэрыялы 19, 20, 21 стагоддзяў, так? То бок на гэты час ужо Млечный усе путь. гэтыя Ну, традыцыйныя маленький. формы, яны былі трошкі ў такім ужо у занядбанні. Людзі ўжо, канешне, пазабывалі шмат што вось на гэты момант. Таму сказаць, што гэта была нейкая каста, можа і можна казаць, таму што, да прыкладу, у літоўцаў ёсць запісы там з 14 стагоддзя з розных рукапісаў, калі вот ёсць пэўныя святары, якія гэтым займаліся. Але на вёсках, вот, канешне, хутчэй за ўсё бы маглі асацыяваць вот такія нейкія веды з вядзьмарствам. Вот у мяне такое было, калі я там прыехаў на вёску, там рукаюся, там, добрый вечар, там, а што вы ведаеце пра зоркі? На мне глядзяць, ой, не, гэта там, это чарадзеі, там ведьмы толькі ведаюць. Вот у нас ведьмы живут, вот у той хаце, ты иди до іх. Я думаю, ну ладно, ведьмы, так ведьмы, рухаюся, добрый день, вот про зоркі сказали. Вы ведьмаки? Не запытывался, конечно. И вот, не, кажут, ты у тую хату иди, там ведьмы Вось там, живут. адкуль прыйшлі толькі. Мяне, да, вот так паганялі трохі. Ну, нарэшце я знайшоў людзей, якія мне просто распавялі, як раней называлі там нейкія зоркі-сузоры. Але, канешне, часам сустракаецца такое, калі запытваешся вот пра нешта такое, што звязана з небам і з такімі прадраканнямі нейкімі, варожбамі. У людзей гэта, конечно, асацыюецца з нейкім вядзьмарствам. Але ў тым ліку у некаторых вёсках кажуць інакш. А вот у нас жыў, да прыкладу, там вот такі чалавек, ён вельмі шмат ведаў, і вот ён казаў, калі што сеяць. Вот на неба там нешта глядзеў і казаў, што сеяць. То бок не кажа, што ой, там чараўнік. Просто чалавек, які ведае. Вось, дарэчы, наконт ўсё ж такі звярнуцца, калі сеяць, да, вось гэты месяцовы календар, трэба да яго так усур'ёз ставіцца, ці ўсё ж такі, ну, калі пасеюць, тады пасеюць. Я Ці думаю, трэба што карыстацца? кожны чалавек павінен для сябе сам зразумець гэта і выбраць. Просто камусьці гэта перадаецца натуральным чынам ад бацькоў, а у нас час, калі ідзе так гарадскія умовы жыцця, так нам-то і сеяць не трэба. Таму, на жаль, як бы тут мяняецца пастаноўка пытання самого. Само пытанне змяняецца. Калі ў традыцыйным грамадстве тут няма нават такого пытання, просто людзі так жывуць і жылі, то ў гарадскім асяроддзі, конечно, яно з'яўляецца. А можна гэтаму верыць ці не? Да ніхто не думаў раней, можна гэтаму верыць ці не. Калі сажалі і працавала, ўсё, значит, так і будзем сажаць і працаваць. Ребята, я хочу вернуться к рушникам. В Новкинской школе есть руководитель кружка, занимается ткачеством. И он со мной побеседовал и говорит, а нельзя ли соединить ткачество с астрономией? Когда я ему показал статью Тимофея Вилина, он взялся за голову и вот это все переснял. И вот это он теперь с девочками. Новая хваля ткацтва, дзякуючы працам понимаете, это здорово. Занимаются Это твоей было давно. этнографией. Нет. Это было давно, это 10 год назад. Не, так показал-то я книгу сейчас. З ручнікамі зразумела, што трэба асобную праграму рабіць. А што можна сказаць наконт беларускай астралогіі, ці існавала яна? Ну, давайте вы скажите, як вы думаете? Таму што, ну, зараз прагнозаў шмат, да, якую газету там, ці што, нават на нашым тэлеканале можна час ад часу, да, там паглядзець прагнозы, Ребята, ці ёсць. знаете да. что, а в далеком прошлом не было деления на астрономию и астрологию. Это была, ну, попросту прикладная наука. Прикладная наука, потому что ведь астрология-то возникла из-за чего? А сопоставляя небесные явления с земными явлениями. И ведь что-то ведь они ж замечали. Не просто так. Не просто так. Что-то они замечали. Это другое дело, если на отдельного человека рассчитывать гороскоп и так далее, то здесь я бы сказал, что здесь больше похоже на гадание цыган. То есть здесь и психология, и буквально все науки. А если связано и с сельским хозяйством, и это наблюдается на протяжении нескольких поколений, а может быть сотен лет, то, конечно, замечали определенные изменения, да хотя бы цикл 12 лет. Юпитер обращается по небесной сфере за 12 лет, приходит в один и тот же знак зодиака. А по сути это дело у нас солнечная активность тоже 11,2 года. То есть это совпадение вот этих циклов. Тогда посмотрите на Юпитер. Юпитер перешел в другой знак, значит и
что-то происходит, а в это время происходит что-то солнечное с нашим солнышком. Сейчас у так нас... уже без фанатизму, але ну крыху Нет, так конечно, прислуховуватися. конечно. Надо я просто могу практика, такую- наблюдательная практика. Тады такі бок трошки скірую трошки в інший бок, што трэба разумець, што сёння людзі разумеюць слово астралогія это вот гараскоп, Так. прычым часам просто так складзены кімсьці просто так. Вот узяў там, тут дабыдаў, ай, хай тебе Сёння сёння гараскоп на шэнціць. падарожжы, потым Так. праз гадзінку там не любоўны гараскоп там. І вось і важны момант такі такой класічнай астралогіі, то што мы разумеем, то што выкладалі ва універсітэтах, там падлікі былі, якія былі на тэрыторыі Беларусі, але ў буйных гарадах, і гэта былі прафесіяналы, гэта былі вот астраномы, астролагі і так далее. Которые умели Гэта адзін бок, рассчитывать. гэта вось такое класічнае разуменне астралогіі. Але насамрэч астралогія гэта у тым ліку гэта вот такія нейкія прадраканні па зорках, але не калі чалавек сядзіць, о там гэты там планета ў гэтым доме, вот гэта пайшло сюды, гэта сюды, значыць будзе так. Ці калі гэты дзіцёнак нарадзіўся, гэтай планеты так стаялі, да? Ёсць традыцыйны як бы кантэкст астралогіі, да? Традыцыйны што я маю на увазе? Што людзі глядзелі на падзеі на небе, якія нельга прадказаць загадзя. Вось што было важна. Ну, да прыкладу, на каляды маглі выходзіць і глядзець, зорнае неба ці не. У залежнасці ад таго, зорнае яно ці не, маглі прадказаць, ага, там грыбы будуць. І ў залежнасці ад таго, на якую куцю яшчэ, прычым зорнае ці не. Або грыбы будуць, або ягады, або бульба, што важна. Калі раптам хмаркі набеглі і зорак не бачна, то грыбоў не будзе. Так, маглі бы казаць, што год будзе неўраджайны. Вот такое магло быць. Магло быць трошкі складаней. Да прыкладу, запіс з Веткаўшчыны, вось у мяне такі быў, што жанчына казала, вось, калісьці там дзяўчына нарадзілася, павітуха выбегла на вуліцу і глядзела, а ну нешта паглядзела, як там зоркі стаяць дзе, вярнулася і кажа маці, што вот дачка будзе вельмі прыгожая такая, але застанецца адна на ўсё жыццё. І потым вот гэтая бабулька, з якой мы размаўлялі, яна мне кажа, так і было сапраўды, што вось была вельмі прыгожая дзяўчына, да ўсе хадзілі сваталіся, але яна так засталася на ўсё жыццё. Як яна там гэта глядзела, што яна глядзела, это ўжо іншае пытанне. Таму што ёсць некаторыя такія ну, рудыментарныя формы вось гэтых практык, да, вот такіх астралагічных прадказальных па зорках менавіта, да, невылічальных. Вот, што, да прыкладу, не кажуць, вот калі сыдзецца дзве зоркі, ну вот тады чалавек жывы будзе. А што значыць сыдуцца? Это пытанне. Магчыма, проста глядзелі на нейкі там частку неба, і вот там калі метэор праляціць туды, дзе яны чакаюць, значыць ён жывы будзе. Ось, ці, да прыкладу, казалі, калі побач з месяцам будзе зорка, значыць будзе нябожчык, ну нехта памрэ. То вот такой формы астралогія традыцыйная. Ось. Я не кажу, што не было астралогіі вот такой класічнай. Гэта такія веды, якія мы амаль што згубілі ўжо, так? І... Ну, мы дакладна. А вось хто раней быў збіральнікам вось гэтых усіх ведаў? Ці былі людзі, якія ведалі ну, больш за ўсіх? Не было астролагаў, не было астраномаў, але ж былі людзі... О, ведзьмяры ў суседніх хаце. Так. Ну, я считаю, что человек сам кузнец своего счастья. И надо поменьше обращать внимание на астрологию. И на зорки меньше. Не, на зорки больше смотреть. А вот на эти предсказания не обращать на них внимания. Ну, а як узнавіць вось гэта беларускія веды, вось нарэшце добра, да, выйшла этнаастраномія, таму што, ну, паўсюль у нас усе ведаюць кітайскія гараскопы і гэтак далей, а вось калі датычымся справы наконт беларускіх нейкіх нават назваў, да, што вазок, там, птушыная дарога, гэта такі ўжо згубленыя нейкія паняцці. Ну, 25-30 год. 25-30 год так, але пытанне, як гэты 25-30 год пражыве беларускі народ. Я б так сказаў, чаму это кажу? І як пашыраць вось гэта масы этнаастраномію? Так. Я думаю, што важней пакуль не столькі як пашыраць, як хутчэй паказаць вот тым гледачам, які нас глядзяць, што такое ўвогуле існуе. І самае простае, што яны маглі бы зрабіць, гэта проста, калі яшчэ жывыя іх там бабулі ці дзед, каб падысці і паразмаўляць там, дзед, а што, сапраўды там касцы нейкія на небе былі, ці што там сіта было дзесьці, то бок праз дыялог такі зразумець. Ось. А што было ў нас, вот, да? І такім чынам гэты 25-30 год, ну, можна расцягнуць трошкі, это першы момант. Ну, а, конечно... І потым звесткі дасылаць Тимофея. Не, ну не было, конечно. Тут уже як и тогда будет второй том. Ну, тады гэта трэба называць народны том этнаастраноміі. У правым сэнсе гэтага слова народны, што было б вельмі класна. Составитель Тимофей.
Не, это... Вось. А яшчэ адзін, конечно, добры варыянт быў бы, гэта калі бы супрацоўнікі раённых бібліятэк, можа, ці дамоў культуры, вось, вясковых нейкіх бібліятэк, калі б ім даслаць вось апытальнік, так, вот, з нейкімі простымі пытаннямі, што проста даведацца, часам людзі не ведаюць, а што, у нас такое было, не ведаюць, так? І вот калі ім гэта разаслаць, але, конечно, сістэмна па Беларусі, это было б, конечно, вельмі добра. Тады вот можна было б нейкі зрабіць такі зрэз і зразумець, па-першае, дзе што адбываецца, дзе што яшчэ захавалася, а далі так ужо можна больш так папулярызацыяй займацца. Але мне ўсё... А вось у нас застаецца вельмі мала часу, а такое пытанне хачу задаць ужо з пачатку нашай праграмы. Вось сёння адбываецца шмат адкрыццяў у астраноміі, але пры гэтым выкарыстоўваюцца магутныя тэлескопы, яны стояць мільярды даляраў, іх могуць дазволіць сабе толькі нейкія буйныя цэнтры. А вось з простымі аптычнымі прыборамі нават сёння можна чакаць адкрыццей? Да, конечно. Ці ўжо ўсё адкрыта? Конечно. Але трэба спачатку вывучыць нешта. Не, ребят, да наша область Витебская, это самая астрономическая область в астрономических открытиях. Потому что у нас есть частные обсерватории Виталия Невского, Сергея Шурпакова, ребята в настоящее время открывают астероиды, сверхновые звезды, кометы. Конечно, можно. Только... На самом деле, вот, Тимофей, это надо буквально... Задоволены, Иван? Это буквально надо вот так же десятилетиями быть фанатом астрономии. То есть фанаты есть. Люди, которым лишь бы только посмотреть Добра, што наверх. такія людзі, як вы ёсць. На жаль, час уже у нас амаль што выйшаў, таму дзякуй за тое, што прыйшлі сёння. Дзякуй, што прыйшлі. Новых адкрыццяў, канешне, новых... Народных томов. Кніг здароўя, каб яшчэ 25-30 год бегаць у гэтай палявыя экспедыцыі, так і па вёсках хадзіць. Ну, канешне ж, плёну і ўсяго добрага, але з вамі развітваемся, але ж просім паглядзець разам з намі вясёлага такога чалавека Александра Карынмана з яго рубрыкай «Патрэб у тэлек». Знаем. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Начинаем вновь вещать, дамы и господа, леди и джентльмены, еноты и енотики. Просто у нас тут очень разноплановый зритель, поэтому мы обращаемся ко всем. Поехали. Нас очень много сегодня в рубрике «Попади в телек», 4 человека. Вот. И у всех очень похожие прически, да? Ну да. Как так получилось? Ну, это мода, это современно. Вы следите за модой? Конечно. Мне кажется, нет, потому что, смотри, у тебя в ту сторону, у тебя в ту сторону, у тебя в другую. Как так? Ну, не знаю. В какую сторону должна быть направлена челка? Ну, не знаю, в Италии все направо. В Италии все направо, а у вас? У нормальных людей все направо, он ненормальный. Он просто налево сразу, понимаешь? Вот скажите, пожалуйста, ребят, вы спортсмены, да, какие-то? Да. Танцоры? Нет, футболист. Футболисты, да? Танцы и паркур. Танцы и паркур. Танцы и греко-римская борьба. Так, вас объединяют танцы, вы что, партнеры? Да, мы в одном коллективе. А что за коллектив? Шоу-балет «Экспрессия». Это какой-то большой коллектив, где очень много. Около 15 человек. 15 человек, и вы все синхронно что-то делаете. Да. Круто. А вы футболист просто, да? То есть, да, у меня своя команда под названием «Дисплей». Дисплей это не команда, я тебе объясню, это у телевизора вот это вот. Не, ну у нас мы за Дисплей играем, за клуб. Это мини-футбол или... Это 6 на 6. 6 на 6. И мини-футбол, и большой футбол. Там больше нестандартное мини-поле. То есть у вас какой-то нестандартный спорт. Почти. Ладно, ребят, сегодня вы можете попасть в телек, передать привет всем своим друзьям. Я так понимаю, что у вас их много и очень много подруг. Потому что вы спортсмены, вы танцоры, вот вы там, где вот все это зарождается. Девочки ходят же на футбол смотреть? Само собой. Поэтому, собственно, и играете, я так понимаю, да? То же самое, на танцы девчонки ходят, я так понимаю. Вот, можете им передать привет сегодня. Все очень просто, ну, ты футболист, да? Твоя задача вот за всех прям выполнить наше небольшое условие, попасть в телек. Все очень просто. Попади вот в телек, вот в эти ворота, да, мяч бьется током, полномагничный, ворота убегают в магазин «Марка», но вот ты должен справиться, давай. Молодец, это был обычный мяч, давай опять. Ну, передаю привет всем спортсменам, моему колледжу в ГИСК, моему брату. Передаю привет своей семье,
Передаю большой привет своей девушке, я тебя очень люблю, и передаю привет своему коллективу из танцев, а также своим друзьям. Передаю привет своим родителям, своей младшей сестре, а также колледжу в ГИСК, Витебскому колледжу. В телек я сегодня попадал, и своим знакомым там рукой я помахал. Друзья, вы только посмотрите, какая у нас сегодня принцесса. Ты принцесса? Или кто? Ты царевна? Не знаю. Ну а как ты вообще? Должна как-то вот быть или принцесса, либо царевна, либо красавица. Просто красавица, да? Да. Знаешь, спортсменка, комсомолка и просто красавица, да? Да. Ну а ты спортом действительно занимаешься? Нет. Нет. Молодец. В первую очередь ты честная. Ты молодец. Честность — это очень круто. Во-вторых, ты действительно красавица. Ну и не комсомолка. Короче, определились. Ты красавица. Как зовут? Полина. Полина. Прекрасное имя. Полина, учишься в школе? Да. В каком классе? Первым. В первом классе? Такая взрослая, я уже думал, пора тут женихов тебе искать идти. А ты в первом классе. Что делать? Не знаю. Ну скажи, в первом классе стихотворения уже знаешь какие-нибудь? Ну, Не знаешь, да? Просто можно сказать, не знаю, я не буду приставать. Ну какие ты оценки хочешь в школе получать? 5. Пятерки? По старой системе, по пятибалльной, сейчас 10-бальная. Я думаю, у тебя будут одни десятки. Так, попытка номер 2. Держи. Попытка номер 3. У нас 1000 попыток. Попытка номер 555. Попытка номер 999. Ой, почти до 1000 дошли. Молодец, ты попала. Умница. Я передаю привет бабушке. Я передаю привет бабушке. Бабушке уже передавал. Давай, маме будем? Да. Друзьям будем? Да. Кому еще? Учителям будем? Да. Скажи, я вас всех очень люблю. Люблю. Если бы рубрику «Игру попади в телек» вел бы не Саша Каренман, а Стас Михайлов, он бы спел бы «Ну вот и все, я ухожу из твоей жизни». Но я не Стас Михайлов, я просто плохо пою, и у меня не так широко тут рубашечка расстегнута. Тем не менее, скажу вам, ну вот и все, я ухожу из сегодняшней передачи. Пока. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Ну вось наша віцебская зорачка Александр Каренман, ну а мы з вами развітваемся. Так, зычым, як заўжды, шчасця, здароўя, кахання. А для вас выступае салістка узорнага калектыву «Лада» Цэнтра творчасці дзяцей і моладзі Першамайскага района Настасья Пісьменная. Пакуль. Пакуль. Понад белым пугом вишня, быццам синий огонек, вьется шпарки легкий. Синякрылый мотылек. Навокол усё по ветрам, в струнах солнца золотых, ён дрыжачими крылами. Звонит ледве чудно у их, звонит ледве чудно у их. И льется хвали песня, тихий ясный гимн весне, тени сердца напевает яго мне. И льется хвали песня, тихий ясный гимн весне, тени сердца напевает яго мне. Не понять того николи, не разведать, не спознать, не дают мне думать зыки, что летят, дрожать, звенять, что летят, дрожать, звенять. Песня рвется и льется на раздольный вольный свет, але хто яе пачуе? Можа толькі сам паэт, можа толькі сам паэт. И льется